Сегодня неделя, 19 кастрычніка, год 2025. Я Сергей Петрухин, вы на канале Народный репортер. Перад усім хочу попросить вас, каб вы написали, ці нормально мяне чутно, ці комфортно вам чуць мяне, тому что мы пачынаем. У інфармацыйнага шуму ёсць адна дзіўная уласцівасць. Ён заўсёды заглушае то, што павінна быць на паверхні і то, што сапраўды важна. Пакуль беларуская аўдыторыя спрачаецца пра статус аховы Ціхановскай, і гэта сапраўды вельмі важны сігнал, ціха і без лішняй увагі адбываюцца падзеі, якія могуць сур'ёзна паўплываць на палітычную будучыню беларускай эміграцыі. Адна з такіх падзей адбылася буквально учора. 16-18 кастрычніка 25 года у Амстердаме адбыўся ПЭС-кангрэс 2025. Найбуйнейшы кангрэс сацыяльна-дэмакратычных палітычных партый Европы. На гэтым форуме афіцыйна быў заяўлены удзел Светланы Ціхановскай і яе каманды. Хаця яны не з'яўляюцца сацыял-дэмакратамі. А вось пра удзел у кангрэсе сацыял-дэмакратаў я выпадкова даведаўся са сціплага поста на Фейсбуке Евгена Вільскага, які у бягучы момант выконвае абавязкі старшыні сацыял-дэмакратычнай партыі «Народная грамада». Хачу адзначыць, што хоць «Народная грамада» прысутнічае на кангрэсе як партнёр ПЭС, асноўная публічная і кулуарная прастора па-ранейшаму аддадзена камандзе Святланы Ціхановскай, якая, як я ўжо казаў, не мае аніякага дачынення да сацыял-дэмакратычнага лагера. Менавіта гэта дэталь з'яўляецца ключом для разумення схаванай стратэгіі офіса. Гэта вельмі важна. Пра тое, што Народная грамада запрошана на дадзенае мерапрыемства, офіс ведаў, але наўмысна не агучваў дадзеную інфармацыю ні ў адным сваім афіляваным СМІ. Сябры, пару слоў, што такое ПЭС-кангрэс. ПЭС-кангрэс – гэта ўнутры партыйны з'езд сацыял-дэмакратычных партый Европы, у якім удзельнічаюць прэм'ер-міністры, міністры, дэпутаты Еўразвязу, лідары нацыянальных партый, партыйныя фонды і еўрадэпутаты. Гэта не саміт Еўразвязу, не паседжанне Еўракамісіі і тым больш гэта не перагаворная пляцоўка па нашай роднай многастрадальнай Беларусі. Гэта партыйнае мерапрыемства, дзе будуюцца кантакты і расстаўляюцца палітычныя акцэнты з пункту гледжання ПЭС, сацыял-дэмакратаў. Афіцыйныя рэзалюцыі і дэкларацыі, якія там прымаюцца, не маюць абавязковай сілы і, самае галоўнае, што ключавыя рашэнні прымаюцца менавіта ў кулуарах. Саветнік па парламенцкім супрацоўніцтве спадар Лябедзька патлумачыў абывательству, общественности, чаму офіс едзе на гэты кангрэс. Па-першае, магчымасць напрамую данесці голас беларусаў еўрапейскім палітыкам. Гэта пляцоўка, дзе можна за адзін раз правесці дзесяткі сустрэч. І, нарэшце, гэта эканомія рэсурсаў і шанец падтрымаць беларускія палітычныя сілы. І ўсё гэта спадар Лябедзька на сваім тэлеграм-канале парламенцкім падае як
гэтую прысутнасць як нейкую місію дзеля Беларусі. Але па сутнасці гэта у іх выкананні тыповая схема палітычнага лабізму, а не рэальнай барацьбы за краіну. Яны змагаюцца за сваё, аб чым мы паговорым ніжэй. Хто ввогуле павінен быў быць на гэтым мерапрыемстве і хто па факту быў. Гістарычна адзінай структурай афіцыйна афіляванай СПЭС з'яўляецца народная грамада. Таму што народная грамада – гэта сацыял-дэмакратычная партыя. Атрыманне народнай грамадой запрашэння і прысутнасць яе на кангрэсе не з'яўляецца заслугай офіса Святланы Ціхановскай. Гэта самастойная пазіцыя партыі. Гэта важна разумець. Але, нягледзячы на прысутнасць, медыяцэнтр і афіцыйныя выступленні, все застаецца пад кантролем офіса Ціхановскай, што фактычна зводзіць ролю прысутнасці іншых палітычных сіл проста да фону. Зараз я хочу звярнуць вашу увагу, хто прадстаўляў Беларусь ад офіса. У складзе офіса, яшчэ раз падкрэсліваю, няма сацыял-дэмакратаў. Там выхадцы з трох партый. АГП, гэта Лябедзька, Дабравольскі, Красуліна. Гэта БНФ, Вячорка. Ой, я меў пад увагай не партыі тры, а две партыі. АГП і Вячорка. І гэтыя сілы, яны гістарычна звязаны не з сацыял-дэмакратамі, а з правацэнтрысцкай еўрапейскай People партіі, ЕПП. Сябры, вялікі соры, я не з'яўляюсь добра дасведчаным у гэтых партыях. Я учора цэлую ноч працаваў, чытаў рэзалюцыі, перакладаў іх, і, магчыма, дзесьці я памыляюся, таму што ў мяне, на жаль, няма ані штаба, які працуе, аналізуе то, што я зараз скажу, як магу. Так што тут магчыма, недзе буду памыляцца. Якое дачыненне Святлана мае Георгіевна да сацыял-дэмакратаў? Дакладна ніякога. Вось, што на самай справе робіць офіс на гэтых пляцоўках, нібыта прадстаўляючы Беларусь? Арганізуе кулуарныя сустрэчы з мэтай замацаваць статус адзінага прадстаўніка Беларусі. Як, напрыклад, мы кажам Беларусь, да, подразумеваем Лукашенко. Мы кажам типа новая Беларусь, подразумеваем Свету. Мы кажам Байсол, подразумеваем Стрыжака. Все по старым камуністычным лекалам. Надалей, што робіць офіс? Лабіруе гранты і палітычную падтрымку для сябе. Самая любимая справа – ладзіць фотосесіі з еўрапейскімі палітыкамі. Уставляць у выніковыя заявы мягкія фразы пра падтрымку дэмакрацыі ў Беларусі. Ну і, канешне же, блакаваць удзел іншых палітычных сіл у падобных мерапрыемствах, выключаць іх з павесткі, каб трымаць усё пад кантролем. Нічога не нагадвае вам? Нет? Нічыя алгарытмы супрацьстаяння канкурэнтам, там, іншым палітыкам. Што б магло адбыцца на гэтым кангрэсе, калі б Светлана со сваёй камандай паднялі кейс Статкевіча? Справа ў тым, што ў сацыял-дэмакратаў вельмі моцная традыцыя унутрыпартыйнай салідарнасці. Калі б пытанне Мікалая Статкевіча было вылучана як афіцыяльная пазіцыя праз народную грамаду і ПЭС, гэта б магло б запусціць магутны палітычны сігнал салідарнасці на ўзроўні партыйных сетак, данесціся да нацыянальных урадаў праз партыйныя каналы, ператварыцца ў рэальны інструмент ціску на рэжым Лукашенка.
Про кейс Міколы Статкевіча я падрабязна распавядаў і аналізаваў яго ў стрыме у мінулую нядзелю, таму мы не будзем зараз на гэтым завастраць увагу. Але офіс не зацікаўлены ў рэальнай эскалацыі гэтага пытання, бо гэта адразу выбівае ў яго манаполію на палітычны парадак дня. Уявіце сябе Міколу Статкевіча альбо, напрыклад, таго ж Паўла Северынца на палітычным небасклоне беларускім, і як пры гэтым будзе шатацца пазіцыя офіса. І офіс, як заўсёды, здымачкі для донараў, кулуарныя перамовы праводзіць дзеля сваіх грантаў і праграм, узмацняе кантроль за доступам да пляцовак і не падымае кейс Статкевіча. Чаму такія паводзіны дапускаюць еўрапейцы? Таму што, безумоўна, ім зручна працаваць з адным зразумелым партнёрам, а не ўнікаць у беларускі палітычны зоапарк. Офіс убудаваны ў існуючыя камунікацыйныя каналы. І мінус для народнай грамады, які таксама тлумачыць гэты пасыл, што народная грамада доўга не вяла актыўнага лабіравання. Інфармацыйныя потокі усе ўжо даўно кантралююцца офісам. Як сітуацыю можна памяняць? Тут я думаю, што, может быть, на наступны кангрэс да гэтага моманту народная грамада павінна пачаць сістэмную працу з нацыянальнымі сацыял-дэмакратычнымі партыямі Еўразвяза. Яна зможа выходзіць напрамую на еўрапейскія структуры і ўносіць свае фармулёўкі ў рэзалюцыі і ламаць манаполію офіса на міжнароднае прадстаўніцтва. Але, каб быць аб'ектыўным, мушу сказаць, я глядзеў цалкам стрымы з гэтага мерапрыемства, і Святлана Георгіевна узгадвала, у яе было 2 прамовы, і яна узгадвала пра Міколу Статкевіча і пра Алеся Беляцкага. Ведаеце, я не ведаю, ці мае мне смысл, я гэта перакладаў у гугле, таму понятно, что яна размаўляла по-ангельску, магчыма, тут будут блонды, ошибки, но на 80% сэнс тут пераданы правильно. Я просто хочу вам зачитать, вы можете сами это найти. Она выступала 2 дня, у яе было 2 спича. А потом я хочу вам показать, колькі нарэшце вышло в конце мерапрыемства про Беларусь. Итак, вось урывок из яе спича. Итак, уважаемый председатель, ваше превосходительство, дамы и господа, я рада видеть среди вас старых друзей, а также встретить новых. Среди присутствующих Стефан Левин, Франц Тиммерманс, представители Франции и многие другие. Чемпионы, те, кто не боится стоять. Сегодня нам нужны именно такие люди, которые осмеливаются подниматься и говорить. С 2020 года вы, наши друзья, были рядом с Беларусью. Вы поддерживали борьбу за демократию, когда мир был свидетелем невиданной смелости белорусского народа. Мы никогда не забудем эту поддержку. Я знаю, что ваши сердца с нами. Давид Лейни, Ротан, Роберт Педрон и многие другие. Вы стояли рядом тогда и стоите сейчас. Но сегодня нужны новые чемпионы. Люди, которые не просто сочувствуют, а действуют. Люди, которые осмеливаются стоять против диктатуры. Это голос народа, который сопротивляется, несмотря на жестокий террор. Голос людей, которые осмеливаются мечтать. Из более чем 60 тысяч человек, прошедших через репрессии, не менее 1300 остаются за решеткой. Тут интересно, да? Типа 60 тысяч это политвязни, да? Я просто кажу про прызнанне палітвязнями, да? Что 1300, ніколі не было такой суммы, это вельми заниженная. И это не просто цифры, это судьбы, это жизнь, это наша общая ответственность. И одна из причин, почему мы здесь, судьба лидеров белорусских социал-демократов.
Михаил Статкевич, почему-то перевел он Михаил Статкевич, сори, Николай Статкевич. Это уже его второй тюремный срок. В общей сложности он провел за решеткой многие годы только за то, что не предал свои убеждения и продолжал бороться. Беларусь продолжает сопротивляться. В общем, я текст оставлю в первом комментарии, и один, и второй. Ей аплодировали стоя, долго. Я мог бы назвать это, поспехом. Вот. Хорошая была речь. На второй день тоже шикарная речь. Она прошлась там по проблемам, что нужно закрывать Казахстан, Киргизстан, потому что яны помогают обходить санкции. Надо вызволять политвязняв, это ключ к справедливости. Короче, наговорила тоже очень много всего, очень много. Я просто говорю про объем. А чуть позднее я вам покажу, что атрымалася на выходе. Аднак можно казаць все, что заўгодна. Галоўнае гэта справы, каб яны не разыходзіліся са словамі. На жаль, для наших лідараў самое галоўнае гэта кулуарныя дамоўленасці, про которые мы, конечно же, ніколі не даведаемся. І зараз пераходзім да спраў. Рэзалюцыі на кангрэсе іх прынялі 14. По дэмакратыі, гендернай роўнасці, міграцыі, правах працоўных, падтрымцы Украіны, барацьбе з кліматычным крызісам і ўзмацненне сацыяльнай Еўропы. Я не адзін, мы з сябрам усё пералапацілі наконт прысутнасці у гэтых рэзалюцыях кейса Статкевіча і самой Беларусі. І вось што было напрацавана вось за гэтыя 3 дні. 12-я рэзалюцыя, адзінственны успамін аб Беларусі. І зараз я яго зачытаю, ён вельмі маленькі. Праз усё наше суседства мы працягваем абараняць і падтрымліваць мір і дэмакратыю. Мы выказваем нашу поўную падтрымку дэмакратычнай апазіцыі ў Беларусі і змагарам за свободу. Мы выказваем нашу поўную падтрымку дэмакратычнай апазіцыі. Прочитал уже. Мы працягваем працягваюць асуджаць працяглыя сур'ёзныя парушэнні правоў чалавека і дэмакратычных прынцыпаў у Беларусі нелегітымным рэжымам Лукашенка. Усё, сябры, вось усё, вынікі усей работы. То бок яны маглі падняць кейс Статкевіча, каб супольнасць сацыял-дэмакратаў падняла хвалю. І гэтая хваля рэальна могла бы паўплываць на ціснуць на рэжым Лукашенка. Вось. І які вынік? Офіс, который не мае дачынення да сацыял-дэмакратаў, працягвае граць ролю голаса Беларусі на гэтым празднікі сацыял-дэмакратаў. Вось. Падкрэслю, гэта таксама вельмі важна. Народная грамада, яна прысутнічала, там был Яўген Вільскі. Вось. І я вам скажу, што слова яму не далі. Ось. Але про Статкевича мне тут Сергей Спарыш прислал, что белорусская социал-демократичная партия «Народная громада» наши представники передали старшині ПЭС Стефану Лёфвіну лист с просьбой падтрымаць Миколая Статкевича, лидера «Народной громады», месцазнаходжанне якога до гэтага часу невядома. Ну и тут они выказваюць падзяку. Ну вось, сябры, каб вы разумелі, што адбываецца, з якой помпай эта кампанія Светланы Ціхановскай апынулася на гэтым форуме, што яны там рабілі, і самае галоўнае выхлап, да? 4 строчки. Сябры, почитаю комментары ваши, окей, то, что вы пишете, потому что я ведаю, что обовязково треба оказывать
увагу, что вы тут писали, что вы пишете. Посмотрел ролик Тихановской, так она говорит, как, ну, это не важно, как она говорит по-английски, потому что, ну, Лукашенко вообще никак не говорит по-английски, и это ему не перашкаджае править 30 годов. Так, не придумал еще. Белшколу в Литве так и не открыли, как заявлялось. До рэчы, гэта вельмі цікавае пытанне. Беларуская школа ў Літве, то же самае і пра Польшу там яны казалі, што ў Польшы мы там будзем нешта открывать. Так, сейчас, так, не придумал еще так, ну так это было понятно, никто б не держал на своей шее. Это мы сейчас обсудим, кстати, это мы сейчас обсудим. Так, Леончик, Жигарь, Стрижак, Вечерка, не придумал. Так, дрэнна, что Сергей заранее не публікуе эфир за день, напрыклад, сябры. Я разумею, что гэта вельмі ну, недоработка, но я просто працую, і я нават не заўсёды упэўнены, што будзе эфир. Я вам просто раблю рекламу, что заўсёды у нядзелю о 14 по Варшаве, 15 по Менску я буду рабіць стрымы, стараться, потому что у меня выходные, я не выхожу на працу. Вось. Тихановская прочитала лекцию в Амстердаме, наверное, ее хорошо отблагодарили финансово. Ну, как бы, если она таким чином за лекции зарабляе грошы, гэта яе, ну, асабістая справа, калі з ей дамовіліся, і она поехала, прочитала лекцию, у гэтым нічога такога няма. Паважаныя сябры, хотел вам донести, пока у нас маленькая пауза, показать вось такую кружку с логотипом моего канала и подзякаваць вам усім за то, что вы разом со мной, подзякаваць тых всех, кто ставіць падабайкі, хто прасоўвае відосы, і таксама подзякаваць тым людям, якія дапамагаюць мне, ну скажем так, больш істотна матэрыяльна, которые перакідваюць на мои рахунки суммы, дзякуючы якім я могу, ну, нават у тым месяцы і разлічыцца за кватэру. Я гэты прынт зрабіў, сябры, для тых, спецыяльна вось для вас не шмат, но все равно дзякуй вялікі, что вы есть, кто в состоянии не без ущерба для себя отправить мне там 400 от 400 злотых. Я вам всем отправлю эти кружки. Оставите мне ваш адрес, и понятно, что это не про деньги, но то, что вы таким образом цените мою работу, что значит она вам важна, ну и я протягиваю рабіць эфиры, здымаць ролики, и зноў жа скажу, что я ніколі не был ввогуле ні разу ў жыцці на гранце, и зараз я не на гранце. Я просто працую на двух працах. А почему Народной громаде слова не дали? Они бросали заявки, и их не одобрили, или они уже не заявляют о себе. Я думаю, что, Татьяна, они хотели, конечно же, сказать, и, возможно, они хотели поднять кейс Статкевича, но смотрите, что тут получается, что Статкевич вот со своим этим поступком, дякуй за працу, вам дякуй, и он поставил, что мы уже обмярковали, у вельмі незручное становішча шмат бакоў, и офис, и Лукашенко, и режим, и Трампа находится в такой ситуации. И я думаю, что и Европу так само, и я думаю, что просто, на жаль, европейским социал-демократам просто ён таксама незручны, і яны его, ну, выражаючыся нашим языком, яны просто свіваюць Міколу, тому что я лічу, что гэта цудоўная магчымасць узняць беларускую тэму наверх, задать пытание Америке о незавершенности сделки, да, то, что человек где находится, в небеспеце, в беспеце, ну, понимаете, то есть сделка, и она не завершена. И шмат пытанняў па ёй ёсць. Отдельную программу глядите у мінулыя
минулую неделю я разместил. Значит, что я б яшчэ дадаў по Тихановской? Дарэчы, что вы думаете по тому, с той нагоды, что со Светланой Тихановской понятно, что яны сливают Статкевича, потому что, хотя они могли б зрабіць бы вельмі моцны ход, но яны чагосьці гэтага не робяць. Я думаю, что яны боятся. Чаму не ўздымаюць гэту тему, гэты кейс, чаму не ўздымаюць Европа и Америка? Потому что, ну, гэта насамрэч было бы вельмі моцна. Вось. И социал-демократы, он же старшыня был социал-демократычная партия, то бок они павінны, ну, это им менавіта тое месца, хто павінен был узняць гэты кейс. А я тым часам, я часто думаю, бачу у інтэрнэце цікавыя посты с цікавымі думками, которые мои мысли раскручиваюсь, накіроўваюсь в один бок и в другой. Я увесь час думаю, я, на жаль, той момент пропустил, сидел у турме, як так сталося, что тэхнічны кандидат Тихановская, да, за якую проголосовали, тому что усіх посадили, усіх посадили, кого было магчыма, як яна апынулася на грэбне палітычнай гэтай хвалі. Ну, скажем так, как она стала самым главным человеком у новой белорусской альтернативной уладе. Кто это зрабіў? Кто, ну, как это ввогуле могло реализоваться? Вось. Ну, и, ну, наколькі я разумею, поправьте мяне, калі я не маю рации, что яе с 15 тысячами, которые дал Лукашенко, да, приняла менавіта Литва. Литва дала ёй, ну, наколькі я понимаю, полномочия белорусского народа. Ну вот кто в жніўні 2020 года, кто в Европе ведал Светлану Тихановскую? Но папярэдні ўрад Литвы даў ёй паўнамоцтвы, ахову, падвысіў яе статус до уровня прэзідэнцкага і ўвесь час культивировал яе образ змагаркі за шчасце беларускага народа. Выдзяляліся, ну реально ж выдзяляліся под гэта вялікія грошы на яе ўтрыманне. У Литву приезжали всякие комиссии международные, приезжали политики, ладились разные мерапрыемства разных узроўней. Ну, и я вот зараз слышу, что Литве это было вельмі выгодно. Вот. И першапачаткова атрымоўваецца, что, ну, я правильно понимаю, Литва стварыла в образ нашей героини, и по чарзе, ну, может быть и не по чарзе, а яе падтрымалі як шальца еўразвяза, краіны еўразвяза, краіны Европы подписаліся ў гэтым плане за Литву и автоматично приняли Тихановскую як данность. Ну, потому что, ну а як? Как она так стала? Ну, прикиньте, я такой приехал, любой человек приехал в Литву, и тут он такой, оба-на, это типа ваш этот. Как стал латушкой у белорусской Новой Беларуси? Как стали эти все Азаровы, все эти менты, чиновники? Как? Ну как, кто их обирал, кто-то? Потом уже Светлана каже, я назначаю там Сахащика, я назначаю Ковалевского там своими министрами. Ну, как это, ну, это получается, это все было так сделано, ну, искусственно. Вот. И смотрите, ЕС прыняў яе як адзінага зручнага человека, с которым можно размаўляць. Вот. Ну, тут мне пишут, что Лукашенко отправил ее по договоренности в Литву. Неважно, Литва предоставила ей статус. И это было без удела людей. Без удела людей. Под тихое мычание там СМИ, блогеров, которых не посадили. Ну, не всех, конечно. Вот. И зараз атрымоўваецца, что новый урад, прибирая президентскую ахову,
і паніжае яе статус. А чаму? Ён жа гэтым самым паказвае, што гэтая жанчына у гэтай ролі яна ўжо не актуальна. І атрымоўваецца, што ўжо Святлана Георгіевна нічога як бы не вырашае, і яе папрасілі на выхад. Я гэта так разумею, зноў жа, сябры. Я блогер, я не палітык, заўсёды гэта казаў. Вось, можа, я чагосьці не панимаю. Ну, я вижу гэта так. Працэс чамусьці, хотя, как чамусьці, 5 год Літва глядзіць, няма аніякіх вынікаў. Ніякіх вынікаў няма. Праходзіць 5 год, Дональд, наш Трамп, называет Лукашенко прэзідэнтам, і гэта паказвае, што палітыка офіса на міжнароднай арэне ў дачыненні Беларусі, она цалкам правалілася. Цалкам правалілася. Трамп ратуе нашых палітвязняў. Да, ёсць пытанні па гэтым здзелкам, ёсць, но шмат хто есть задаволены гэтым. Трамп зрабіў больш за год, што ён тут быў, і то папутна зрабіў, таму што ягоная галоўная мэта – это Украіна, а беларускіх герояў ён вызваляе папутна, похадзя, между делом. Вот. Я шчыра кажу вам, што я спадзяюся, што як тады еўрапейскія краіны падтрымлівалі Літву і окружили Светлану таким довером и впустили ее в свою, в свои двери. Я думаю, что также, широ думаю, спадзяюся, что также зараз яны гэтыя двери зачыняць. Все, колькі можна імітаваць палітычную дзейнасць і прасіць грошы ні пад што, катацца, фоткацца, ствараць байсолы, якія, как мы паўсюль лажаемся. Вот. І што у апошні час мы назіраем, што Святлана разам са сваім кабінетам, каб пазбавіцца вось гэтага статуса, не хочу казаць ніхто, вось яны ездзяць па ўсіх гэтых ездзілках, да, па ўсіх гэтых кангрэсах, вось, па всем мерапрыемствам, менавіта для таго, каб пацвердзіць сваю легітымнасць, маўляў, вот мы тут, а што? А с аднаго боку, іх же з Літвы выпіхваюць, ім паказваюць, што у вас няма статуса, им показывают, что вы дзейнічаеце не от імя беларускага народа, вы дзейнічаеце от сябе, вы пераследуеце уласныя мэты. Вось. І кампаніі з самым галоўным канстытуцапісам, з Добровольскім, з Вячоркай, вось, всем ім прыходзіцца круціцца як белка в колесе и ездить по этим мероприемствам, да, для легитимизации, потому что, ось наступное у них, зайдите, почитайте, Лебедька там пиша, 22 кастрычніка, там, сессия Европарламента, смотрите, сапраўдны, супольны выступ Святланы і Сергея Ціхановскіх на пленарцы. Гэта заўжды мегападзея, бо пасланні скіраваны адразу большым 700 парламентарыям з 27 краін. Это 5 год я вось, ладно, я там сидел 3, но вось гэта я бачу там, все они, зноў жа, што там робіць Сергей Ціхановскі? Мне Красуля написала, што ён ездзіць на мерапрыемства ў якасці мужа. Як Микола ездил с Лукашенко в якости сына. Что это за супольный выступ? А что они там летали с Америки у Варшаву на нейкі там, на нейкі па Совет Бяспекі? Вообще непонятно. Кто за гэта платіць грошы? Я им зрабіў запрос, но секретарка Сергея чамусьці маўчыць.
Сказали, что платят, типа, поездки по Америке им оплачивают, значить, діаспори. Я звертаюся до діаспор, до людей, і вони кажуть, ми нічого про гроші не заходять, не ведаємо, хто їм платить. Ось, хто фінансує поездки Тихановского с командой, то есть у него есть телохранитель, у него есть секретарь. Бля, так а кто он такой? Кто он такой? Ему что, оплачивают диаспоры? Я что спрашиваю? Это же можно дать простой отказ. В чем дело? Кто оплачивает? Все, отвали. Все, вот все. Но ответа-то нет. И поэтому сумневы. Да. Так, ну что, сябры, давайте я почитаю яшчэ ваши каментары і будем закругляться. Вельмі вялікі вам дзякую, што вы са мной. Вельмі прашу вас падтрымаць канал лайкамі, каментарамі. Ось, таму што калі вы меня глядзіце, я ведаю, што меня глядзяць яшчэ таксама не толькі беларусы, якія цікавяцца палітыкай, а і другія беларусы, якія цікавяцца, якие мне как бы пишут, давай, приезжай домой, мы тебя не посадим, понял? Отмолишься, отшепчем тебя. Так, Тихановская в Литве, это сотрудничество 3 разведок ФСБ, КГБ и ЦРУ в лице сотрудника Юркониса, и туда же срочно приехал Вечерка. Я насчет этого вообще не могу ничего сказать, потому что, ну, блин, я, наверное, не такого размера рыба, я в этом, я просто знаю, вот то, что вижу я, что это абсолютно Вечерка, Светлана, Лебедька, все вот эти вот, кто они ездят по всем, они просто для Беларуси ничего хорошего не несут, им Беларусь не нужна. Они делают себя, им нужно как-то там закрепиться в политике, входить в кабинеты. То, что среди них есть агентура, это стопудово, потому что тот же Ковалевский, тот же Павел Латушко, они работали в амбассадах. Это напрямую связь с КГБ, плюс всякие милиционеры. Ну, короче, ну, я бы вам широко кажу, что я бы таким людям не доверял бы николи. Если ты переобулся, приедь в Польшу, собрал денежек, открой себе какое-то дело. Открой себе, не знаю, там, как вот тут есть во Вроцлаве мой Сямбров, он накуплял велосипедов, у него такси, электророверы он дает на прокат. Ездит человек. Но он, правда, БЧБшник, он не бывший. Открой дело, если у тебя есть деньги. Тем более, что Латушка же говорил, что у него там были какие-то деньги, он там перечислял их, покрывал какие-то расходы НАУ. Ну так открой бизнес тогда. Ну я так понимаю, если человек переобулся, потому что ну, с таким бэкграундом был 25 лет с Лукашенко и строил концлагерь, а потом стал лидером Демсил. Короче, я уже про это часто говорил. Так, Климсерк. Ну, Литва рассчитывала раскрутить ее и через Тихановскую влиять и решать свои вопросы в Беларуси, но не учла, что в кабинете Ермошиной Тихановская уже получила нужные установки себе назначить советников. Ну да, наверное, да. Думаю, что ей сказали, конечно, кого взять. Все буйные сидели в тюрьме и взяли просто, я не знаю, какой-то, блин, вообще. И я как думаю, блин, про координационную раду, кто там, это просто капец. Просто капец. И получается, что ты куда ни плюнь, везде труба. Везде труба. Так, Сергей, логіка. Літовські фонди смакталі гроші Заходу для білоруських димсіл. Трамп припинив гэтую допомогу. Літовці хочуть гроші, а ось і припугнули Тихановську, каб ехала до Трампа, клянчила гроші. Тому ніхто не ведає, куди зникли 60 мільйонів від Запада. Да, сябры, самое главное, то что, на мой погляд, знову ж, я кажу, что я постать приземленная, и как просто сумленный человек, яким я себе лечу, я считаю, что за что я вот змагался, я был блогером, я змагался, чтобы наш урад был справаздачным, чтобы все было прозрысто, чтобы была свобода слова, каб было все зразумела, каб люди, якія взяли на себе цяжар прадстаўляць беларусаў, каб яны займались гэтым, а не займаліся зарабленнем грошаў,
на нашай крыві. Я ж как бы не супраць. Вы уявіце, напрыклад, всю гэтую кампанію ціхановскай, калі яны просто нешта тут робяць в Европе і фоткаюцца. Калі б яны не казалі, што ой, палітвязні, дайце грошай палітвязням, ой, там тое, ой, там сёе, понимаете? А зараз это все выглядает таким зашкваром, и той же самый этот Хуан Гарсия с этими правами, это так нужно было опозориться. И сейчас, смотрите, он там где-то влез с этими правами, с испанским этим именем. Сейчас он будет выступать в Европарламенте. Ну, блин, вот прикиньте, к нему кто-нибудь в Европарламенте подойдет, Серега, скажет, а что там у тебя, Серега, сам с правами там? Ты что, Хуан Гарсия? Вот. Ну, паважаныя сябры, на этом, я думаю, заканчивать нашу программу. Так, Тихановская обратилась к Трампу с просьбой поддержать демократию. Вы знаете, кстати, в числе прочего, Тихановская говорила на Конгрессе, что вот, значит, ездят фашисты, садисты, Шанвизе, ездят в Германию, там. Так а кто это все сделал, Светлана Георгиевна? Кто просил визы для усіх белорусов? Чему не было ніякого факт-чекінга, хто заїжджає? Чому тут у Європі живуть діти тих, хто давав загади знішаць мирных демонстрантов? Чому тут вучаться дети старшынь выбарчых комиссий? Чему тут по бизнесу у Италию, у вашу любимую, у Германию ездить по бизнесу посланцы Лукашенко? Ну это ж вы створили. И там вы там кажете на Конгрессе, что тут надо типа закручивать гайки. Карацей, атрымоўваецца, што яны дэкларуюць одно, а в кулуарах домовляются з усім другим. И вот я думаю, нормально показал вам. Кольки было сказано про Беларусь, красиво, четко, все правильно, за санкции. А урэшце 4 радочки, что да, мы спачуваем Беларусі, звернем увагу, ужесточим контроль. Сябры, дякую вам вялікі. Хочу яшчэ вам нагадаць, что все ж таки, калі у вас есть пытанні до наших лидеров, присылайте, калі ласка, мне ў телеграм-канал ролики 2-3 хвіліны даўжынёй. Вось, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я жадаю вам усяго добрага, хорошего дня. Я вельмі спадзяюся, что калі-небудзь, не ведаю калі, мы вернемся ў нашу любимую шматпакутную Беларусь. Наступны выпуск стрым будзе ў нядзелю, агляд якой-небудзь падзеі альбо анализ. Кстати, мы ж еще и Евро, где будет Тихановская с Тихановским выступать, так само разбираем гэтую штуку, магчыма, если хватит сил у мяне и у моих сяброў, якія мне дапамагаюць у гэтым. Вось, будзе абавязкова, я думаю, будзе на недзе Диаспора Лайв. Я постараюсь зрабіць гэта ў суботу ці ў пятніцу. Мне вельмі падабаецца размаўляць з беларусамі. Если вы хотите паўдзельнічаць у Диаспоры Лайв, таксама пішыце мне, а асабліва, ведаеце, мне вельмі цікава тыя людзі, якія ў замежжы маюць станоўчы кейс, хто зрабіў нейкі бізнес, показать своим прикладом. У меня есть в Америце один сябра, который занимается траками. Их как бы 2, но с одним я уже размаўлял, с другим хочу поразмаўляць. У яго станоўчы прыклад, и он приехал, ему там 45 годов, и он с этими траками. Вот, так, тут пишет Осин Феникс, в 20 у меня сегодня эфир планируется, если буду в состоянии перенести корону. Ну, слушай, если ты будешь делать, ты пиши, что будешь делать. Друзья, все, большое вам спасибо, увидимся на канале Народный репортер. Живи Беларусь, Боже, храни Америку, слава Украине, ну и, конечно, нех жия Польска. До видения.